Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры сёння па зуме, але тым не менш з намі на сувязі кіраўнік варшаўскага цэнтра аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук Павел Усаў. Прывітанне, Павел. Добрый дзень. Як звычайна, абмяркоўваем апошнія палітычныя навіны, апошнія палітычныя сэнсы. Сябры, гэта жывы эфір, а значыць, задавайце, калі ласка, пытанні, а значыць, ставце, калі ласка, лайки гэтаму відэа, ставце нават дызлайки. Яны, канешне, нам не падабаюцца, але на алгарытмы Ютуба яны ўплываюць таксама станоўчым чынам. Чым больш рэакцый, тым больш гледачоў. Чым больш гледачоў, тым хутчэй адбудуцца дэмакратычныя перамены ў Беларусі. Павел, я не ведаю, гэта сакрэт, адкуль вы далучаецеся да стрыму з намі? Польшчы. З Польшчы, бо вы часты госць ва ўкраіне, я так разумею. Не, на гэты раз не ва ўкраіне, я знаходжуся ў Польшчы проста па асабістых справах. Зразумела, але першая тэма, якую я хацеў бы закрануць, яна якраз звязаная з Украінай. Я думаю, што нікога не пакінула абыякавым тое, што абыякавай тое, што адбывалася ў Кіеве і па ўсёй Украіне ў панядзелак. Я маю на ўвазе маштабную расійскую атаку. Адна з ракет трапіла ў будынак побач з дзіцячай лякарняй. Дзіцячая лякарня пашкоджана, і вось навіна апошняга часу. Джо Байден заявіў, што яшчэ 5 комплексаў Патрыёт атрымае Украіна вось бліжэйшым часам. Да? І вось я хацеў бы вас запытацца, Павел, як гэта працуе? Няўжо сапраўды, каб вось актывізаваць заходніх палітыкаў, актывізаваць западную дапамогу, трэба, каб адбывалася вось нешта жудаснае, да? Ну, напрыклад, ракета і дзіцячая лякарня. Да? Вот няўжо без гэтага неяк не атрымліваецца? Ну і ў працяг, да беларускай сітуацыі гэта як можна перакласці? Што мусіць адбыцца цяпер, заўтра, каб Беларусь ізноў звярнула на сябе ўвагу, ізноў пачала гэтую дапамогу атрымліваць? Ну, зразумела, не патрыёты нам пакуль што не патрэбныя, дзякаваць Богу, але нешта, што магло паўплываць на сітуацыю. Патрыёты нам таксама патрэбны, так што вы ўжо не спрашчаеце. Патрыёты Беларусі нам патрэбны. І танкі патрэбны, бо без танкаў, без ракет вызваліць Беларусь нам не ўдасца, і гэта трэба разумець. Тыя, хто спадзяюцца на нейкія мірныя перамены, пытаюць ілюзіі, за гэтыя мірныя перамены ўсё ж такі нехта павінен будзе заплаціць крывёй, і гэтую кроў зараз праліваюць украінцы, украінскія дзеці, як бы гэта не гучала сумна, жанчыны, старыкі, канешне, ваююць і беларусы ва ўкраіне супраць расійскай агрэсіі, але ўсё ж такі агульна гэта украінскі народ плаціць высокі кошт не толькі за сваю свабоду і незалежнасць, але таксама і за нашу. Таму спадзявацца, што мы ўедзем у рай і вызвалім краіну толькі коштам крыві украінцаў, гэта ілюзія. Нас чакае, на жаль, яшчэ чакаюць доўгія годы супрацьстаяння. Вось якраз сёння гэта 30 год, як Лукашенко прыйшоў да ўлады у Беларусі 94 годзе, і 30 год ён трымае краіну у путах рэпрэсій і тэрора, забівае людзей, забівае беларусаў, нішчыць краіну. І як вынік усіх тых працэсаў, якія адбываліся не толькі ў Беларусі, а і вакол Беларусі, бо не трэба забываць пра тое, што прыход Лукашэнкі да ўлады гэта таксама пэўны план і стратэгія Масквы, тым больш, калі мы кажам пра ўтрыманне Лукашенка пры ўладзе, бо без падтрымкі Масквы 30 год Лукашенко не пратрымаўся пры ўладзе, было шмат магчымасцяў яго якраз зрынуць з пасады, якую ён займае, той же 94 год, той же 2001 ці там 2006, але падтрымка Масквы заўсёды рэсурсная была даволі моцнай і гарантавала яму ягоную ўладу.
Таму яшчэ раз падкрэслю, што вось гэтыя 30 год не прайшлі здарма. Ён стварыў уласную гварду, уласны рэпрэсіўны апарат, які дзейнічае, функцыянуе. Таму проста так і лёгка зрынуць гэты рэжым, на жаль, не атрымаецца. Тое, што і паказаў 2004 год, тое, што паказаў 2020 год. 4 гады мінула з крызісу, з пачатку крызіса 2020 году, тым не менш Лукашенко працягвае утрымліваць уладу пры дапамозе Пуціна, уцягнуў Беларусь у агрэсію супраць Украіны. Ён нясе адказнасць за тое, што з тэрыторыі Беларусі быў ажыццёўлёны напад. Ну і, канешне, адказнасць за тое, што Расія выкарыстала Беларусь для пачатку гэтай вайны. Таму ў любым выпадку, нават калі мы здабудзем цалкам незалежнасць і будзем будаваць дэмакратыю, нам трэба будзе абапірацца на сур'ёзныя рэсурсы, бо калі Расія застанецца, гэта будзе вечны вораг, вечны выклік, і не толькі там пераменам, але і дэмакратыя, яна будзе падрываць дэмакратыю, як гэта рабіла ва ўкраіне, як гэта зараз робіць у Малдове. Напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў у Малдове, гэта трэба таксама сказаць, яна пашырае свае ўплывы, фінансаванне, гібридную вайну у Малдове, выкарыстоўваючы Прыднестров'е, выкарыстоўваючы Гагаузію, выкарыстоўваючы пятую калону былога прэзідэнта Дадона, там сваю марыянетку Шора, які зараз знаходзіцца у Москве. То бок цэлы спектр інструментаў, якія яны ўсцяж выкарыстоўваюць для знішчэння падрыву дэмакратыі. Для нас гэта таксама будзе выклікі. Мы, на жаль, мусім таксама думаць на перспектыву і казаць пра тое, што нам неабходны будуць рэсурсы дзеля таго, каб абараніць, калі гэтыя перамены адбудуцца, гэтыя перамены. Ну, а што тычыцца вось паставаў захаду, ну, на жаль, гэта логіка і псіхалогія заходніх палітыкаў, а магчыма проста людзей, неважна, ці гэта звычайны грамадзянін ці палітык. Часам мы чакаем, што палітыкі будуць больш актыўнымі, больш разумець пра тое, што адбываецца, аналізаваць выклікі, разумець гэтыя выклікі, хутка рэагаваць. Але, на жаль, гэтага не адбываецца. Магчыма, калі мы кажам пра Злучаныя Штаты Амерыкі, то гэта комплекс праблем, які звязаны таксама з працэсам пэўнага выраджэння эліт кіроўных. Тое, што мы бачым, прэзідэнцкая гонка, Байден, Трамп, людзі сталага ўзросту, якія не заўсёды па пэўных прычынах фізіялагічных, натуральных, адэкватна рэагуюць на тое, што адбываецца ў свеце. І, напрыклад, вывад войскаў з Афганістану, які адбыўся якраз 2 гады таму, такі скандальны вывад войскаў, просто, можна сказаць, пазорны, так, ганебны вывад. Там гэта выглядала як уцечка амерыканцаў з Афганістану. Гэта справакавала якраз Расію на тое, каб быць больш агрэсіўнай, і таксама як і Кітай. Гэта засведчыла, што Амерыка траціць свае пазіцыі як лідера святовага, як такі авангард дэмакратыі ў свеце глобальным. Ну і развязала рукі і Расіі, і Кітаю, перш за ўсё Расіі, у рэалізацыі агрэсіі ў дачыненні да Украіны, бо Расія гэта ацэньвала як слабасць Злучаных Штатаў Амерыкі, негатовасць адстойваць свае інтарэсы у тым ці іншым рэгіёне. Ну і тое, што з такім спазненнем уся гэтая вайна вынік спозненых рашэнняў захаду. Запаздалыя рашэнні былі прынятыя ў 2014 годзе. Калі б не былі прынятыя радыкальныя рашэнні ў 2014 годзе, не было б анексіі Крыму, не было б вайны на Донбасе. Але ўвесь час Захад, Злучаныя Штаты, там, Нямецчына, Францыя спазняліся, казалі пра тое, ну, гэта яшчэ не такая катастрофа, каб моцна рэагаваць і радыкальна рэагаваць на тое, што робіць Расія. Ну, такія нейкія фармальныя санкцыі былі ўведзены.
Спозненая рэакцыя — гэта пачатак вайны 22-го года у лютым, калі не было магчымасці і былі на некалькі месяцаў спазнілася такая радыкальная і сур'ёзная дапамога. То бок у прынцыпе, каб актывізаваць заходнюю дапамогу і каб актуалізаваць праблему Беларусі, ну гэта не будзе проста. Да? Калі захад вось так рэагуе на сітуацыю ва ўкраіне, так павольна, таким другим тэмпам, да? Ну і вось реально нешта жахлівае адбываецца, і толькі тады гэта робіцца нейкім штуршком для того, каб дапамагчы, то ў выпадку з Беларусю, ну нам таксама не будзе проста. Нам таксама... Напэўна, нам не будзе проста, і напэўна ніхто не будзе займацца тым, каб зрынаць Лукашенка. Нават умоўна, калі Украіна ўсё ж таки пераможа ў гэтай вайне, хаця на сённяшні момант казаць пра тое, што гэта адбудзецца хутка, мы не можам. Усё зацягваецца, і на ўсходзе Украіны Расія працягвае інтэнсіўныя атакі. Гэта велізарная праблема, хаця знову вось сённяшнія учорашнія заявы таго ж прэм'ер-міністра, новага прэм'ер-міністра Великабрытаніі Кіра Стармера, які сказаў, што Украіна можа выкарыстоўваць ангельскія ракеты Шторм Шэдоў для нанясення удараў па вайсковых аб'ектах у глыбіні тэрыторыі Расіі. Ну, гэта ўжо вельмі значны крок, калі насамрэч гэта будзе пацверджана. Адна справа сказаць, а другая справа зрабіць. Ну, мы, прынамсі, спадзяемся, што заявы прэм'ер-міністра гэта не пустыя словы, і Украіна атрымае магчымасць усё ж таки наносіць сістэмныя удары па вайсковых аб'ектах у глыбіні Расіі. Гэта можа змяніць характар усёй вайны. Ну, чакаем на дазвол з боку ЗША, усцяж яны не даюць гэтага дазволу, хоць і пастаўляюць, заявілі пра пастаўкі там дывізіёнаў Патрыёт, але гэта яшчэ ў перспектыве, бо зараз сістэмы яшчэ эфектыўнай супрацьпаветранай абароны Украіны не існуе, як, напрыклад, няма дастатковых паветраных сіл, каб, напрыклад, зачыніць неба над Украінай, хаця Зеленскі прасіў пра тое, каб Еўропа зачыніла, захад зачыніў неба над Украінай яшчэ на пачатку вайны. Зачыніце неба, ну нічога вам не перашкаджае. НАТО бярэ на сябе адказнасць зачыніць неба. Гэта не абвяшчэнне вайны, гэта проста адказнасць зачыніць неба над Украінай, каб не гінулі мірныя людзі. Ну так, гэта відавочна абарончы захад. Але вось, разумееце, гэта для захада гэта чужая вайна. Гэта не іх вайна. Калі гэта вайна не стане іх, вось калі яны не зразумеюць, што гэта іх вайна, што гэта іх непасрэдна датычна, ну вось будуць такія палавінчатыя меры, вось за якія трэба, каб там десяткі дзяцей малых заплацілі сваімі жыццямі, каб нейкія там палітыкі паднялі свае зады там у Брюсселі ці у Лондоне ці ў Вашынгтоне, што гэта вайна вядзецца не недзе там на далёкім усходзе ці у Палестыне, гэта вайна ў Еўропе, гэта ваша вайна. А гэтага разумення няма, і нават з большага тое, што мы чуем зараз і ў СМІ заходніх, ну гэта Украіна, гэта ўнутраныя разборкі, гэта частка Расіі, тое, што там і Маск казаў, і што там казалі іншыя палітыкі. Ну, Расія забірае там нібы сваё, якое сваё? Вось у іх такое абсалютна нейкае прымітыўнае, я б сказаў, мысленне адносна таго, што адбываецца, павярхоўнае, якое чэрпіцца з Вікіпедыі, неразуменне ні гісторыі, яны не разумець яе не хочуць, што гэта вайна еўрапейцаў з Азіі, еўрапейцаў з дэмакратыі сусветнай, з аўтарытарызмам, і тут ужо важацца лёсы ввогуле ўсяго свету. Такога разумення няма, бо яны ўсе сядзяць у камфорце, адпачываюць. Зараз вось гэты сезон, з аднаго боку мёртвы сезон, гарачы, бо ўсе палітыкі там паехалі на мора адпачываць, там, а яны ж зарабляюць вельмі шмат, гэта не тое, што там
нейкія вайскоўцы, якія сядзяць у акопе і чакаюць на ратацыю, бо магчымасці гэтай зрабіць няма. Просто гэта іншы свет, гэта свет жыхароў неба, якія сядзяць у сваіх палацах нябесных, так, і глядзяць на тое, што там адбываецца в Украіне, як на нешта не сваё, чужое. Ну так, не могу не пагадзіцца, і гэта яшчэ не жнівень, бо традыцыйны сезон адпачынкаў у Еўропе гэта жнівень, калі ўвогуле ўсе падымаюцца і куды-небудзь з'язджаюць. Да? Гэта яшчэ ліпень, гэта яны яшчэ як бы калі паглядзець на паседжанні Еўрапарламенту, то там хіба сезон адпачынку ўвесь год на працягу ўсёй кадэнцыі. Это 700 дармаедаў, якія па сутнасці мала што робяць, акрамя нейкіх пустых рэзалюцый і дэкларацый. А яны ж адказваюць за лёсы Еўропы, павінны прымаць важныя рашэнні. А гэта ўсё выглядае як сінекура, яны абсалютна бачаць сябе у крэслах еўрадэпутатаў ніяк, тых людзей, якія адказаны за будаванне бяспекі новай Еўропы, а вось проста як магчымасць атрымоўваць заробак за нішто. Ну вось цікавы знайду пераход для нашай наступнай тэмы. Згадаў Павел Усаў Кіра Стармера. Беларуская прапаганда, она любіць паўтарае гэта дзесяткі і сотні разоў, што заходнія краіны, іх кіраўніцтва, яны дзейнічаюць не ў інтарэсах сваіх грамадзянаў, а ў інтарэсах нейкіх лялькаводаў з захаду. Дзіўная рэч адбылася ў Великабрытаніі. Кіруючая партыя прайграла выбары, кансерватары сыходзяць з улады, на іх месца прыходзяць лейбарысты, але чамусьці меркаванне па беларускім пытанні, меркаванне па ўкраінскім пытанні, меркаванне па Расіі абсалютна не адрозніваецца, а можа нават выглядае і больш жорсткім, чым меркаванне па іх папярэднікаў Рышы Сунака і кансерватыўнай партыі. То бок, не працуе гэтая мадэль пра тое, што вось цяпер яны выберуць каго-небудзь іншага, і гэты іншы ўжо ён будзе абраны таму, што ён-то саюзнік свайго народа, а не вось гэтыя папярэднія, якімі лялькаводзілі. Чым бліжэй краіна да вайны, мне здаецца, тым, прабачце, Павел, калі не даў вам нешта сказаць, але чым бліжэй краіна да вайны, мне здаецца, тым яна больш уцягнутая ў гэтыя пытанні. І вось Польша, напрыклад, дзе таксама ёсць Дуда, які нібыта дзейнічае у інтарэсах лялькаводаў, а не ў інтарэсах свайго народу, яна даволі актыўная па розных напрамках. І вось у прыватнасці яна даволі актыўная ў дачыненні да Беларусі. Апошнія навіны з мяжы. Гэта тыдзень таму, мне здаецца, спыніўся дазвол на вываз тавараў з Польшчы ў Беларусь. То бок усе людзі, якія стаялі ў чэргах, каб у Польшы нешта набыць, у Беларусь нешта прывезці і прадаць даражэй, ці там перавесці бензіна крыху, хаця з бензінам, магчыма, так дагэтуль працуе. Там складана сказаць, як правяраецца наяўнасць бензіна, да? Вось, усе яны засталіся без крыніцы свайго доходу. Сёння ўжо дзейнічае забарона на выезд з Беларусі у Польшчу у аўтамабілі, якім не кіруе яго уласнік, ці прынамсі у якім у салоне не сядзіць яго уласнік. Ну і вось праходзіць такія навіны з мяжы, што фуры перасталі прапускаць у Польшчы. Да? То бок вось Польшча, яна ідзе па такім кірунку. Апошнія захады — гэта барацьба з такім прымежным памежным гандлем. Як вы лічыце, Павел, наколькі гэта эфектыўна? Гэта крок усё ж такі у бок таго, каб неяк націснуць, паўплываць на беларускія ўлады, прымусіць іх перагледзець іх палітыку, рэпрэсіўную, хаця па прыватнасці да польскіх палітвязняў. Ці гэта ўсё ж такі чарговыя стрэлы па вараб'ях, якія нейкага эфекта не зробяць на сітуацыю?
Гэта даволі дзіўная палітыка. Напэўна, нічога надзвычайнага у дачыненні да рэжыму Лукашенко не адбудзецца. Я тут бы хацеў паправіць, тут няма польскіх палітычных вязняў у Беларусі. Ёсць беларускія грамадзяне польскага паходжання, прадстаўнікі польскай меншасці, але гэта не польскія грамадзяне. Палякі лічаць сваімі. Так, я думаю, што калі б там былі ўсё ж такі палякі затрыманыя ці асуджаныя, Польшча б дзейнічала больш радыкальна. Хаця тут вялікае пытанне, як радыкальна Польшча можа дзейнічаць. Рэсурсаў такога ўзмоцненага ціску Польшчы на Беларусь няма. Нават гэта гібридная вайна, якая вядзецца супраць Польшчы і Літвы з 2021 году, я маю на ўвазе атаку з боку мігрантаў, не дапамагла выпрацаваць эфектыўных мераў супрацьстаяння. Пабудавалі сцяну, мур гэты, але максімальна ці нейтралізаваць намаганні уладаў лукашэнкаўскіх і пуцінаўскіх нешта змяніць не адбылося. Канешне, потокі зменшыліся мігрантаў, але сцяж напружанасць застаецца. Самым эфектыўным, мне падаецца, у гэтым накірунку было б стварэнне агульнай групы хуткага рэагавання вайсковай. Напрыклад, Літва, Латвія, Польшча. Такі кантынгент вайсковы разлакаваць на гэтым перыметры, а не чакаць нейкай дапамогі ад НАТО ці ад амерыканцаў. Самі павінны дбаць о ўласнай бяспецы. І забойства польскага вайскоўца таксама не змагло матываваць палякаў, напрыклад, зачыніць усе межы. Не для малога бізнеса, бо гэта б'е па беларусах, простых беларусаў, якія там гандлююць, якія возяць, купляюць тавары ў Польшчы, возяць у Беларусь, хаця ўжо беларусы даўно ўвялі абмежаванні, там не памятаю колькі кілаграмаў чаго можна ўвозіць у Беларусь. Там ужо таксама асабліва шмат у Беларусь не ўвязеш. Асабліва гэтых тавараў такой хімічнай прамысловасці, парашкоў, там памперсы нават забаранілі ўвозіць. Дайшло да абсурду, каб беларусы не ўвозілі валюту. Таму радыкальна гэта проста б'е па людзях звычайных, асабліва для тых, хто жыў з прымежнага гэтага гандлю. Тым больш, што гаворка вядзецца зараз пра Берасцейскую вобласць, бо у Гарадзеншчыны межы і так зачынены там наглуха, там ужо менавіта з прычыны гэтага крызісу. Людзі выехаць з Беларусі не могуць, чакаюць там па 30-50 гадзін, так як і ўехаць у Беларусь. То бок сітуацыя ў гуманітарным плане для беларусаў катастрафічная. Насамрэч лагер зачыняецца ўсё больш і больш. Усё больш і больш зачыняецца брамаў і будуецца мураў. Для Лукашенка асабіста, для яго атачэння, для яго ўлады гэта нічога не змяняе. Ён як быў моцны у утрыманні рэалізацыі кантроля, так і застанецца. І нават фактычна, калі б былі зачынены цалкам межы, гэта не змяніла б сітуацыі. Мяне здзіўляе, хутчэй не здзіўляе, гэта натуральны працэс папулісцкіх ацэнак сітуацыі, што нібы Сі Цзіньпін націснуў на Лукашенка, каб той выпусціў палітычных вязняў, каб не зачыніліся брамы для кітайскага транзіту на захад. Я скажу так, Сі Цзіньпіну плеваць на тое, там колькі гэтых мільёнаў тавараў, тон будзе ісці праз Беларусь. Ён знойдзе дзесяткі іншых шляхоў. Той простую ж Расію зараз шмат пра расійскія парты ідзе тавараў у Еўропу. І гэта праблема збольшага для Еўропы, а не для Китая. Конечно, Беларусь там страціць, я чытаў там статыстыку, каля 144 тысячаў тонн там праз Беларусь ідзе тавараў. Гэта не толькі Кітай, гэта таксама іншыя краіны азіяцкага рэгіёну. Трэба разумець, што Кітай становіцца глобальнай сілай. Ён становіцца, пераходзіць пра межы ці прастору эканамічнай экспансіі да
вайсковай экспансіі, геапалітычнай экспансіі. Ён жадае дамінаваць не толькі ў Азіі, у рэгіёне, дзе фактычна становіцца выключнай сілай, і Расія змушана лічыцца з інтарэсамі Китая, іншыя краіны. Китай становіцца пагрозай для Японіі, становіцца пагрозай для Індыі, становіцца пагрозай для Аўстраліі, для агульнага ціхаакеанскага рэгіёну, і Кітай зацікаўлены. Гэта логіка такіх сверхдзяржаў, гегемонаў, гэта нарошчванне агрэсіўных дзеянняў у дачыненні да Еўропы. І фактычна тое, што мы назіраем такую прымежную вайну у еўрапейскім рэгіёне, гэта выгадна для Китая, гэта выгадна для Расіі. Ну, дарэчы, вось адбыліся вучэнні кітайска-беларускія учора, пазаўчора, так, у Беларусі, там антытэрарыстычныя. Гэта таксама сведчанне пашырэння прысутнасці. Таму заклікаць Кітай паўплываць на Беларусь, ну, просто смешна. Гэта было б, як, разумееце, заклікаць Сталіна паўплываць на Гітлер у 30-е гады, ці наадварот. Вось гэтая логіка такога, ну, другаснага разумення глобальнай сітуацыі, калі аўтарытарызм становіцца больш кансалідаваны, а дэмакратыя не ведае, што з гэтым рабіць, толькі заклікае аднаго аўтарытарнага дыктатара, які пашырае свае ўплывы, нейкім чынам паўплываць на іншага. Ну, гэта сведчанне слабасці Еўропы і слабасці Захада у вырашэнні праблем. Гэта праблема Еўропы. Еўропа павінна гэтую праблему вырашаць. Пакуль Еўропа не зразумее, і Захад, што Беларусь, Украіна і Расія гэта лёсавызначальныя праблемы, экзістэнцыяльныя праблемы для Еўропы, гэты хаос будзе пашырацца. А гэтага разумення няма. І тым больш смешна казаць, што Лукашенко выпусціў там палітычных зняволеных, таму што яго там прыціснуў Сі Цзіньпін, ці там штосьці. Ну, у Лукашенко ёсць сваё разуменне, для яго просто важна было, каб людзі моцна хворыя не памёрлі ў вязніцах. Каб просто стуцішыць ці не падымаць вэрхал вакол яго, новыя увага да Беларусі не была прыцягнута. Ну, просто выпусціў, каб тым больш выпусціў людзей, якія па сутнасці не былі ўплывовымі нават у 20-м годзе. Костусеў, Рыгор. Просто гэта выпадкова трапіў у дзіўную сітуацыю гэтым спісам, замахам, яго ўцягнулі, нават не разумеў. Яго пакаралі публічна просто дзеля таго, каб пакараць. Бо усе мы памятаем гэты дзіўны ход людзей, Федуты, Костусева, Штыельскага, замах стану, зрынуць Зінковіча, зрынуць Лукашенко, 2 дывізіі, выйдзе на вуліцы. Гэта просто настолькі абсурдны дзіцячы садок, і людзі гэта паверылі, людзі купіліся на гэта і за гэта паплаціліся. Але пагрозы рэальнай для Лукашенко ўсё гэта не мела ніякай. Ну, а тым не менш, была мэта зачысціць усё, зачысціць усіх. Зараз, канешне, калі Рыгор Костусеў знаходзіўся ў вязніцы ў цяжкім стане, там са здароўем той жа Федута, то Лукашенко не патрэбна, каб яны паміралі ў вязніцы, а на волі, на свабодзе яны ні на што паўплываць па сутнасці ў Беларусі не змогуць. Ну, вось цікава, што праваабаронцы кажуць, што выпушчаны не толькі вязні з праблемамі са здароўем, то бок такая логіка ёсць, але відавочна, што і гэтая амністыя не абмяжоўваецца. Ну, там я з таго, што это не амністыя, нельга ўжываць такіх слоў. Гэта не амністыя, не лібералізацыя, не гуманізм. Гэта просто пэўны меркантыльны інтарэс. Магчыма, гэта таксама я звязваю прыходам на міністэрскую пасаду міністра замежных спраў Рыжэнкова. Магчыма, за гэтым будзе крыцца спроба пагандлявацца, пачаць нейкі скрыты дыялог з Захадам, але ніякі не гуманізм, і тым больш, што не выпушчаны, і не будуць выпушчаны асобы, якія, скажем, не сярэднестатыстычныя актывісты. Нават
няма ніякай інфармацыі, што была выпушчана Паліна Шарэнда Панасюк, хаця яе ўжо там і так ламалі, і так маральны, і гэты фільм знялі з ёй, так, дзе відавочна быў такі прапагандыстычны, маніпулістычны, і чакалася, што яе выпусцяць. І нават яе не выпусцілі. Просто паглядзіце, насколькі паскудненькія гэтыя людзі. Яны зламалі чалавека, яны змусілі там на камеру нагаварыць, паабяцалі, напэўна, што яе вызваляць, маніпулявалі дзецьмі, ну, усе бачылі гэты фільм, і не выпусцілі. Хаця б, ну, ўсё падавалася б, што вам яшчэ патрэбна. Не, вось гэта жаданне маральных здзекаў, просто здаптаць чалавека, выцягнуць з яго душу, каб ад яго нічога не засталося. Таму там, ну, улічваючы, вось мяне таксама здзіўляюць гэтыя лічбы, там, што у вязніцах 1400 палітычных зняволеных. Гэта ж катэгорыі толькі вясны, так, это вось Amnesty International, то гэта тыя, хто не гвалтоўна супрацьстаяў, там, толькі за свае погляды. Але насамрэч у Беларусі па розных дадзеных ад 4 до 5, а можа нават і больш, 1000 чалавек, якія асуджаныя па палітычных матывах, за экстрэмізм, за тэрарызм, за гэтыя ж партызаны, анархісты нават не ўключаны ў спіс палітычных вязняў, бо яны рыхтаваліся да ўзброенага супраціву. Разумееце, якая прымітыўная, якая двудушная логіка гэтых усіх заходніх структураў. Людзі змагаюцца за свабоду, нехай са зброю, неважна як. Яны не залічваюць да палітычных вязняў. І потым і выступаюць, паўсюль кажуць, што ў Беларусі 1400 палітычных вязняў. Беларусі значна больш. І на фоне гэтых 4000 14 чалавек гэта нішто. Гэта дробязь. Нават на фоне 1400 гэта 1%. Нават на фоне 1400, так, я згоден. Давайте вернемся. Да, пробачьте, давайте вернемся на мяжу. То бок, вот пытанне было про гэта спыненне гандлю, да, атрымліваецца, ну, ваша выснова гэта тое, што людзі пазбавіліся крыніцу доходу, і яны будуць вініць у гэтым Польшчу. То бок яны не будуць задаваць пытанне, чаму так адбылося, там, вось, капацца ў санкцыях, там, і гэтак далей. Просто вось у іх адабралі кавалак хлеба, і гэта зрабіла Польшу, фактычна. Ну, я думаю, што там агульна будзе, калі раней, я памятаю, там яшчэ 2 гады, людзі казалі, давайте болей санкцыі, так, мы тут пратрымаемся, давайте актывісты на зямлі. То зараз мысленне, ну, змянілася, бо, па-першае, нават, яшчэ раз скажу, што вось гэтая таксама памылковая логіка, зачыніце межы, не дайце беларусам зарабляць, і там адбудзецца рэвалюцыя ў Беларусі. Не адбудзецца ніколі не рэвалюцыі пад ціскам санкцый. Бо няма каму і няма чым гэтую рэвалюцыю рабіць, асабліва ва ўмовах таталітарнага рэжыму. І асабліва, калі ёсць Расія, якая таксама з аднаго боку трымае сітуацыю пад кантролю на багнетах сваіх, на штыках, а з іншага боку Лукашенко там дафінансуе і не дае рэжыму там умоўна памерці з голоду. Больш таго, ну, у Беларусі ж няма крызісу спажывецкага, няма дэфіцыту тавараў. Ну, магчыма, не будуць увозіць алкаголь там ці там віскі высокаякасны з захаду, але гарэлка заўсёды будзе, і каўбаса заўсёды будзе. Ну, не заўсёды, ну, няма такога крызісу, што каб людзі там, як у Румыніі, не было што есці, што пабіраліся, ці там галадалі, з голаду пухлі, паміралі. Да такой сітуацыі ввогуле не дойдзе. І смешна чытаць гэтых заходніх палітыкаў, што як толькі мы зачынім межы, там адразу наступіць эканамічны там хаос, і людзі збяднеюць, не будзе што ім есці. Сітуацыя не такая, як была там 300 год назад, калі нейкія праблемы з надвор'ем маглі справакаваць голад. Мы живем у глобальным свеце, да такога не дойдзе. Асабліва я яшчэ раз скажу, што Беларусь гэта не выспа. Ёсць Расія, ёсць Кітай, ёсць каму што там і чым падкарміць, калі што. Ну, але не думаю, што будзе аж такая драматычная сітуацыя, да яе не дойдзе.
і думаць, што адразу будзе галодныя бунты, ну это просто інфантыльна і смешна. Але так мы бачым з аднаго боку ўсё большая і большая ізаляцыя беларусаў, магчымасці стварэння жалезнага занавесу, з іншага боку бачым рэканструкцыю Белсата. Так, бачым, што важныя інструменты інфармацыйнага ўплыву, якія знаходзяцца ў Польшчы, яны знішчаюцца. І я лічу, тут неабходна пра гэта ўзгадаць. Гэта вялікая памылка, тое, што адбываецца з Белсатам. Яго дэмантаж, той, як тэлебачанне ў том выглядзе, на якім ён існаваў, гэта сур'ёзная хіба, якую робяць палякі. Я разумею, што гэта іх грошы, яны гаспадары, што хочуць, то могуць рабіць, але у сэнсе інфармацыйнага супрацьстаяння, у сэнсе інфармацыйнай вайны, у сэнсе гібриднай вайны, іншага інструменту, лепшага інструменту, які б маглі стварыць палякі, не было і не будзе. І тое, што адбываецца зараз, гэта проста выбіванне складання зброі, гэта вынішчэнне уласных ресурсаў, якія б аказвалі супраціў інфармацыйную, тым ліку Расіі, гібриднай супраціў Расіі, палітыку, якую яна вядзе на тэрыторыі Беларусі, асабліва улічваючы, які генацыд разварочваецца супраць беларускай культуры, супраць беларускай мовы, супраць беларускай інтэлігенцыі, ідэяў. І Белсат быў адзін з важных інструментаў якраз такі захавання вось гэтай беларускасці, візуальнай, нават для дыаспары, нават для той часткі людзей, якія там знаходзяцца. І гэта проста фатальная памылка. І я спадзяюся, што польскаму кіраўніцтву стане гэта зразумела, але можа зразумець, яны гэта зразумеюць позна. Зараз ва ўмовах вось вайна вядзецца, вайна ва ўкраіне, гібридная вайна ў Беларусі, акупацыя гібриднай Беларусі, і знішчаць важны інструмент супрацьстаяння гэтай вайне. Гэта тое ж самае, што, напрыклад, амерыканцы б зачынілі ў 70-х, 80-х годах радыё Free Europe, так? Мне цяжка зразумець логіку. Вось гэта абсалютна нелагічнае рашэнне, абсалютна абсурднае рашэнне, тое, што зараз разбіваецца Белсат. Я разумею логіку, шчыра скажу, але не магу прывітаць таго, што адбываецца. Я разумею, вось 3 рэдакцыі у нас будзе у Белсата, дакладней, Белсат застанецца беларускай, будзе яшчэ асобная расійская, асобная украінская, і гэта, канешне, не добра, таму што Беларусь робіцца адной з рэдакцый у нейкім міжнародным кангломераце. Тым больш, што ўплываць телеканал Белсат. Абсолютно згодны. Уплываць на Расію гэтая праграма ніяк не зможа. Это просто нонсенс. Такога контенту, як, напрыклад, той же Дождь робіць, гэтая 3-я рэдакцыя пад кіраваннем ТВП зрабіць не зможа. Гэта смешна. Будуць там на ютубах штосьці пускаць, але там ёсць і Кацы, і Хадарковскія, і ФБК, і іншыя, якія даўным-даўно значна большай ступені робяць тую працу, якую не трэба рабіць было б Белсат. Украіна мае дастаткова сваіх каналаў. Куды вы туды лезеце? З чым вы туды? З якім контентам вы туды полезеце? Адзін Гордон больш, чым та ўся аўдыторыя ТВП разам узятая. Адзінае, што можна рабіць, уклінецца ў гэта і нейкім чынам са свайго боку ўплываць. Нават перамагла гэтая канцэпцыя менавіта. Гэта сведчанне неразумення ввогуле, ні інфармацыйнай сітуацыі, ні прыйшлі новыя людзі з вуліцы, якія не разумеюць, у якой сітуацыі Расія знаходіцца, у якой сітуацыі Беларусь знаходіцца, у якой сітуацыі Украіна. Вось яны прыдумалі ідэю, зараз усе кінуцца глядзець ТВП. Там насельніцтва 90% не ведае, што такое ТВП, там не будзе ніколі глядзець. Быў Белсат, была марка, нават у Расіі ведалі, што такое Белсат. Ва ўкраіне ведалі, што такое Белсат. В Казахстане ведалі, што такое Белсат.
Ну, паглядзім, як это все будзе адбывацца, але я тут пагаджуся з Павлам Усавым, дзеянні, ну, выглядаюць з пэўнага гледзяшча лагічнымі, але не выглядаюць у перспектыве эфектыўнымі. Сябры, час нам развітвацца. Я скажу на развітанне, што мы пачулі ад Павла Усава, ад кіраўніка варшаўскага цэнтра аналізу і прагнозу, ад доктара палітычных навук, якасную аналітыку па сітуацыі ва ўкраіне, па апошніх навінах, па беларуска-польскай мяжы, па ўплыве Китая на амністыю, ну, адсутным уплыве Китая, хутчэй за ўсё, па беларуска-кітайскіх, беларуска-кітайска-еўрапейскіх стасунках, не паспелі нічога запытацца пра праект пашпарта новай Беларусі, ці варта на яго спадзявацца пасля сыходу Кавалеўскага, навіна пра яго таксама была. Сёння пад уплывам расследавання, якое правёў беларускі расследавальніцкі цэнтр, стала вядома, што адхілены кіраўнік літоўскай кампаніі, якая друкуе літоўскія пашпарты і якая мусіла займацца друкам вось гэтых пашпартоў новай Беларусі. Я думаю, што мы будзем сачыць за развіццём падзеяў, і гэтае пытанне оно нікуды не знікае. Мы просто закранем яго у наступных стрымах з Павлам Усавым, якія, я ўпэўнены, адбудуцца. Ну а цяпер дзякуй, Павел, адпускаем вас. Да пабачэння, всего добрага. Да наступнага тыдня. Да пабачэння. Павел Свярдлов, з боку Еўрарадыё ў гэтым стрыме. Пакуль, сябры.